Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. А ў нас у гасцях доктар палітычных навук, сябра ініцыятывы «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Вітаю вас. Вітаю. Разам будзем абмяркоўваць апошнія палітычныя навіны Беларусі і свету. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары, пытанні пад гэтым стрымам, калі для вас гэта бяспечна, і падпісвайцеся таксама, калі для вас гэта бяспечна, на наш YouTube-канал, а таксама на YouTube-канал Паўла Усава. Вось рэкламу зрабілі, вось усіх папярэдзілі, пачнем. Спадар Павел, 2 гады таму Александр Лукашенко заявіў, што Арменія нікому не патрэбна і пра яе забудуць без падтрымкі буйных лідараў. 4 траўня, праз 2 гады, у Ереване праходзіць саміт еўрапейскіх лідараў. Як вы ацэньваеце візіт Зяленскага ў Арменію? Якія наступствы мае такая вось сустрэча для самой Арменіі, Беларусі, Украіны і далейшых суадносін? Трэба сказаць, это даволі моцны удар па твары Пуціну. Арменія відавочна акрэслівае свае прыярытэты і арыентацыі. Хаця раней у першай фазе вайны Арменія даволі асцярожна ацэньвала і захоўвала такую хутчэй нейтральную пазіцыю, як і Малдова, але за гэтыя 4 гады і арыентацыі Малдовы, і арыентацыі Арменіі цалкам змяніліся. Арменія і Малдова, не баючыся, выказваюць свае адносіны па Расіі даволі крытычна, і на апошняй сустрэчы Пашыняна ў Крамлі з Пуціним ён нават асмеліўся сказаць, што ў Арменіі сапраўдная дэмакратыя, ніхто не фальсіфікуе выбары, ёсць свабода слова і гэтак далей, падкрэсліваючы, што Расія нават блізка не стаіць па стандартах дэмакратычных да Арменіі, нешта там дыктаваць Арменіі не можа. То бок, вось гэты саміт, сустрэча і перш за ўсё краін НАТО і Украіны, прыезд Зеленскага на фоне інтэнсіўных бамбардзіровак Расіі, сёння ўначы была атака непасрэдна на Маскву, канешне, паказвае, што абірае Арменія. Пакуль дэкларацыі ніякіх гучных не рабілася, але ў такім кантэксце нават не патрэбны словы. І гэта Z-блогерамі, так званымі, дадаткова ўспрымаецца як сур'ёзная параза Расіі ў рэгіёне каўказскім. Арменія ўсё больш і больш выпіраецца ў пытаннях бяспекі на захад і, магчыма, у пытаннях вырашэння таксама тэхналагічных мадэрнізацыі, тэхналагічнай мадэрнізацыі ўласнага войска і, перш за ўсё, дронаў, яны будуць звяртацца да Украіны. І Украіна, як мы бачым, ужо можа быць нават адным з тых уплывовых гульцоў у рэгіёне каўказскім, бо таксама добрыя адносіны з боку Украіны будуюцца з Азербайджанам і з Турцыяй. Ну, бачым, як Украіна ўжо пераўтвараецца у уплывовага гульца на постсавецкай прасторы, і на гэта павінны звяртаць увагу і будзе звяртаць увагу і Беларусь з Лукашэнкам, і Малдова, залежная ад пазіцыі Украіны. Ну і, канешне, краіны Каўказу будуць абапірацца на патэнцыялы, на досвед Украіны ў супрацьстаянні з Расіяй. Хаця, канешне, па маштабах, па колькасці людзей, па гатовасці не можам параўноўваць краіны Каўказу, Грузію, Арменію ці Азербайджан з Украінай. Ну, зразумела, што Азербайджан абапіраецца на Турцыю, таму у дачыненнях з Расіяй вядзе сябе больш жорстка. У Грузіі і у Арменіі такога патэнцыялу няма. Грузія зараз знаходзіцца ў руках палітычных груп, якія арыентаваныя на Расію, нягледзячы на пратэсты. Усё ж такі кіраўніцтва і прэзідэнт, і прэм'ер-міністр Грузіі, яны збольшага антызаходнія, увесь час прасоўваюць наратывы нейкага
негатыўнай заходняй палітыкі, так званай партыі вайны, што мы жадалі б добрыя адносіны мець з усімі, тым ліку і з Расіяй. І конечно, там ініцыятыва знаходзіцца ў руках Расіі. У Арменіі сітуацыя зусім іншая, але неабходныя моцныя стрыжні ў пытаннях бяспекі, бо ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што Арменія не заяўляла пра выхад з АДКБ, нягледзячы ні на што застаецца яшчэ ў Еўразійскім саюзе, застаецца яшчэ у СНД. Адзіная краіна, якая недавно выйшла, гэта Молдова. Ну і, канешне, у стратэгічным плане ўсё ж такі прысутнасць Расіі застаецца там. Ну, у Арменіі даволі вялікая. Арменія ўваходзіць і ў рэгіянальную так званую сістэму супрацьпаветранай абароны, ёсць і вайсковая база ў Арменіі. Але відавочна, што у палітычным, тактычным сэнсе Пашынян ўсё больш і больш будзе папірацца на захад і на Украіну, і чым слабее будзе пазіцыі Расіі, яны слабнуць з кожным днём, не толькі на фронце, але агульна ва ўнутранай прасторы. Расія ўжо відавочная незадаволенасць нават з так званымі Z-блогерамі, палітыкай Пуціна і, па сутнасці, бяссілем Расіі, то тыя былыя сатэліты будуць намагацца хутчэй шукаць іншыя фактары уласнай незалежнасці і самастойнасці. Дарэчы, гэта можа таксама паўплываць на Беларусь, тое, што там Лукашенко вярзеў і пра Пашыняна, што яго там на месца трэба паставіць. Гэта было вось на нядаўнім саміце сустрэчы з сакратаром АДКБ. Нягледзячы на гэтыя дэкларацыі, Лукашенко не можа не разумець растучую слабасць Расіі. Вось я ехаў сюды і думаў, цікава будзе, як будзе выглядаць парад у Менску. Бо вядома, што ўжо ў Маскве там павесілі антыдронавую сетку, ўжо нейкі забяспечылі там маўзалей нейкімі антыдронавымі покрывамі, таксама адмовіліся ад дэманстрацыі тэхнікі. Ўжо нават праглядаў некаторых Z-блогераў, яны ў шоку, як жа так, што тэхнікі ўжо няма, што мы не можам Маскву абараніць. Это катастрофа, гэта параза. Это татальная параза не толькі ў СВО, а вось у супрацьстаянні з Захадам. І вось, гледзячы на тое, якая зараз узнялася хваля адкрытай крытыкі кіраўніцтва вайсковага і палітычнага Расіі, такога не было з часоў Прыгожина. Як будзе захоўваць сябе Лукашенко? Ці ён прадэманструе, што ён нікога не баіцца, і на фоне вось такога абмежаванага параду у Маскве зробіць тое, што ён зрабіў у 2020 годзе. Памятаем, што ў Маскве адмянілі тады парад, а Лукашенко, незважаючы і на ковід, і на праблемы, незадаволенасць унутры грамадства, ўсё ж такі правёў гэты парад смерці, так, на піку ковіда. Павінна гэта было стаць ідэалагічнай падмацоўкай рэжыму Лукашенка. Але нічого не атрымалася. Скажыце, гаспадар Павел, я трошки перапыню, так, бо часу у нас не так шмат. Хацела, вось, як вы лічыце, а на парадзе, што ў Маскве, што вось у Мінску 9 траўня, ці магчымыя нейкія правакацыі, ці нават натуральныя нейкія ваенныя удары, улічваючы увесь фон і ўсё, што адбываецца сёння. Мы ведаем, што ўжо і з Беларусі у бок Украіны там заляцеў паветраны гэты балон, так, там ужо Зеленскі ўжо пагражаў Беларусі нават там ваенным адказам, калі гэта ўсё працягнецца, леталі верталёты. Вось як вы бачыце 9 траўня і пагрозы менавіта ў Беларусі? Ну, я не думаю, што ў Беларусі будуць нейкія там правакацыі ці вайсковага кшталту пагрозы. Канешне, знову кантраляваць усю прастору улады Беларусі не могуць, і рознага кшталту такія правакацыі. Гэта можа быць таксама дзеянне расійскіх спецслужб, каб узняць напружанасць, хаця ніякага ўзросту вайсковай прысутнасці з боку Беларусі ў памежных рэгіёнах з Украінай няма. На гэтым фоне, ну, што тычыцца Расіі, то там, я думаю, што Украіна якраз такі
які будзе дэманстратыўна запускаць дроны, каб паказаць, што Россия абсолютно слабая и уже не может оборонить цалкам свою паветраную простору. Что тычыцца Беларусі, так вось я хотел сказать, что Лукашенко может паспрабаваць показать свою силу и моц, организовавши такі масштабный парад, як это было ў 2020 годзе. Хотя, наколькі я ведаю інфармацыі адносна того, что ідуць нейкія там падрыхтоўкі ці дзеянні для пампезнага пафаснага параду ў Беларусі не было і няма. А гэта можа быць на 3-го скіравана, бо ўжо некалькі год 9 траўня у Беларусі так моцна парадамі не адзначаецца. Лукашенко альбо ў Маскву ездзіць, і заўсёды так было, што на працягу гэтых апошніх год ён ездзіў у Маскву. А ў Беларусі толькі такія фармальныя нейкія ускладанні былі. Так што відавочна, што наўрад ці 9 траўня это будзе нейкае пампезнае шоу, якое Лукашенко паспрабуе скарыстаць для падкрэслення сваёй моцнай пазіцыі. Хутчэй за ўсё, гэтыя ўсе пампезнасці будуць арганізаваныя 3 ліпеня. Таму так... Думаю, што нават сам і дыктатар Беларусі не спадзяваўся, што Расія будзе вымушана нейкім чынам скараціць свае ідэалагічныя рэсурсы для правядзення гэтага парада, і цікава будзе таксама. Тым не менш, сюрпрызы могуць быць, так, і Лукашенко ў апошні момант можа нешта яшчэ прыдумаць. Вяртаючыся на саміт, еўрапейскі саміт у Ереване, хацела яшчэ задаць такое пытанне. У гэтым годзе дэмакратычную Беларусь на саміце прадстаўляе лідарка Дэмсілу Святлана Ціханаўская. Наколькі я ведаю, яна прысутнічае на мерапрыемстве такога ўзроўню ўжо 5 раз, у Ереване першы, менавіта на саміце, так? Скажыце, калі ласка, давайте трошки паразважаем, каб вось такое запрашэнне, яе прысутнасць не была фармальнай. Што б магла сёння пры той павесткі, якую маем, данасіць Святлана Ціханаўская да тых іншых лідараў еўрапейскіх краінаў, якія там прысутнічаюць? Чым карысна магла бы быць такая сустрэча? Вось... Давайте шчыра разважаць на тое, што гэтыя саміты самі па сабе не нясуць ніякага практычнага сэнсу, там не прымаюцца рашэнні стратэгічнага характару, гэта ўсё палітычныя мерапрыемствы, нават саміты НАТО ці нейкія канферэнцыі. Тым не менш, у адным месцы сабраліся ў адзін дзень, так, лідары еўрапейскіх краінаў, і нават вось Святлана Ціханаўская, Владимир Зеленскі, чарговая сустрэча. Яшчэ раз падкрэслю, збольшага гэтыя саміты не вырашаюць нейкіх канкрэтных практычных рэчаў. Яны могуць ствараць нейкае падложжа, дэкларатыўна абвешчваць накірункі. Ёсць канкрэтныя рэчы. Гэта уступленне ў еўразвяз, ці будуць прапісаны гэтыя дарогі, шляхі гэтага уступлення, механізмы, гэта безвізавы рэжым, гэта забеспячэнне стратэгічнае той же самай Арменіі нейкімі еўрапейскімі гарантыямі. Гэта датычыцца таксама і Украіны, але збольшага рэчы практычныя яны вырашаюцца падчас двухбаковых перамоваў. Калі гаворка вядзецца пра прыняццё канкрэтных палітычных рашэнняў, то гэта не такое шырокае кола. На сённяшні момант гэта, яшчэ раз падкрэслю, такія сустрэчы, саміты, это дэманстрацыя таго, што Еўропа ўжо гатовая, змяняе свае падыходы геапалітычна, у тым ліку да постсавецкіх краінаў, гатовая гуляць на традыцыйным поле палітычным і геапалітычным Расіі. Што тычыцца Ціханаўскай, Беларусі, на сённяшні момант знову гэта застаецца і будзе фармальнасцю, бо прапанаваць ані захаду, ані асобных краінам Ціханаўская ці апазіцыйныя структуры на сённяшні дзень нічога не могуць. Это проста візіты без напоўненасці, якія часта
акрэсліваюцца тым, што мы павінны трымаць Беларусь на павесткі еўрапейскай палітыкі. У еўрапейцаў зусім іншыя прыярытэты, і Беларусі гэта не той прыярытэт, на які яны гатовыя зараз звяртаць сваю ўвагу. Тым не менш, Святлана Ціханаўская атрымала запрашэнне на яна будзе атрымліваць, бо гэта таксама еўрапейцы жадаюць паказваць, што яны ўсцяж падтрымліваюць дэмакратычныя там нейкія структуры, нейкія рухі, але ў практычным сэнсе гэта не нясе ніякіх вынікаў. Ездзіць сабе, няхай ездзіць. Што тычыцца практычных рэчаў, на сённяшні дзень практычныя рэчы і рэалізацыя палітыкі вядзецца па-за еўрапейскімі краінамі. Гэтую палітыку акрэсліваюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Тое, што мы пабачылі зусім нядаўна, абмен 5 на 5, у тым ліку і Андрэя Пачобута, гэта вырашалася па-за агульна еўрапейскімі нейкімі падыходамі, гэта вырашалі акрэсленыя спецслужбы пры непасрэдным удзеле Злучаных Штатаў Амерыкі, і ЗША яшчэ раз падкрэслілі, што без іх уплываў нават такія, як падавалася, жыццё важнае па праблемы і пытанні для Польшчы вырашыцца не могуць. І Еўропа на сённяшні момант нічога канкрэтнага прапанаваць па Беларусі не можа. Вся гэтая канкрэтыка скіроўваецца выключна к санкцыйнай палітыкі, якая і так задавіла Беларусі. Беларусы ўжо нават да той ступені, нават расіяне знаходзяцца ў лепшых умовах у пытаннях санкцыйнай палітыкі, чым беларусы. Нават расіяне могуць спрасцей атрымаць візы ў еўрапейскія краіны, чым беларусы. Не кажучы уже пра польскія візы і магчымасці пераезду там праз межу, хаця сітуацыя палепшылася трошачкі, але ўсцяж застаецца для беларусаў некамфортна. Вось уся сіла, уся палітыка еўрапейскага звяза гэта задаўліваць нават не Лукашэнку, а Беларусь санкцыямі. У пытаннях палітычных вязняў таксама гэтыя працэсы вырашаюцца без удзелу Ціханаўскай і офіса і кабінета, выключна білатэральна, выключна закрыты працэс ЗША Лукашенка, Коул важную ролю тут гуляе, і да моманту, пакуль, напрыклад, не выпускаюцца палітычныя вязні, альбо Кол не едзе з візітам, ніхто пра гэтыя працэсы нічога не ведае. Окей, спадар Павел, а ці можна разглядаць вось такі кейс, як кейс Пачобута, так, як прыкмету размарожвання адносін нават без унутраных змен у самой Беларусі? Далёка яшчэ да размарозкі адносінаў. Калі мы кажам пра, напрыклад, дыпламатычныя адносіны ці палітычныя адносіны ці зняццё санкцый, да гэтага яшчэ доўгі шлях, і нягледзячы на тое, што і віцэ-прэм'ер і міністр замежных спраў Сікорскі казаў, што Польшча заўсёды там гатовая ісці на добрыя адносіны з Беларусі, все разумеюць, што сітуацыя і так застаецца непрадказальнай і абсалютна уласнай суверэннасці і аўтаноміі Лукашенка не мае, каб вырашаць стратэгічныя пытанні ці, напрыклад, размарозку адносінаў з заходнімі краінамі, бо шмат у чым ўсё ж такі ўплывы рэалізуе Расія ў Беларусі. Але можна зрабіць такія рэчы, якія былі б карысныя перш за ўсё беларускаму грамадству. Не рэжыму і не баяцца, што з гэтага скарыстаецца рэжым, трэба праводзіць такую палітыку, з якой бы скарысталася беларускае грамадства і Беларусь як краіна. А гэтая палітыка, яна не выходзіць па-за межы ці не перакрэслівае, скажем так, палітыку санкцый. Ну, пра што я кажу? Я кажу перш за ўсё пра чыгуначнае спалучэнне паміж Беларусю і Польшчай, Беларусю і Літвой, адкрыццё гэтых чыгуначнага спалучэння, што было б добра для ўсіх бакоў, перш за ўсё для беларусаў. Ну і, канешне, перагляд візавай палітыкі у дачыненні да беларусаў, каб усё ж такі зняць гэтыя цяжкасці. Я разумею, што шмат што залежыць ад рэсурсаў консульскіх і пасольскіх, што палякі скардзяцца, што няма магчымасці пашырыць консульскія паслугі па прычыне
прычыне абмежаванасці персаналу, але я думаю, што тут нейкія гэтыя пытанні можна вырашыць нейкім тэхнічным тэхналагічным шляхам, бо яшчэ раз падкрэслю, то, пра што праходзяць беларусы, каб атрымаць візы і выехаць тую ж Польшчу, гэта, канешне, даволі вялікія цяжкасці і затраты. І я думаю, што калі мы кажам пра спробу Европы ўплываць на грамадства, то гэтыя механізмы на сённяшні дзень абмежаваныя. У фінансаванні апазіцыі, запрашэнні Ціханаўскай на нейкія сустрэчы, гэта не пра беларуская палітыка, гэта не пра грамадства. Грамадства знаходзіцца ў сённяшні час беларускае у даволі моцнай ізаляцыі. І нейкай стратэгіі падыходу не звязанага з палітыкай ў дачыненні да Лукашенка, каб палепшыць сітуацыю беларусаў, у тым ліку камунікацыйную, у Еўропы такіх магчымасцяў яны ёсць, але яны не разглядаюцца. Вось адзіны падыход — гэта ізаляцыі, даўленне Лукашенка разам з гэтым давіць Беларусь, а другі — фінансаваць апазіцыю. А дзе тут грамадства? Вось дзе тут грамадства? Дзе тут беларусы, якія вымушаны траціць там грошы вялікія і сілы, каб тую ж самую візу атрымаць у Польшчу? Дзякуй вялікі. Пераходзім пералётам, я не ведаю, у Варшаву. У Варшаве на гэтых выходных адбылася ўжо 5-я канферэнцыя беларусаў свету, чарговая спроба аб'яднаць дыяспару, палітыкаў і актывістаў вакол агульнага парадку дня. Але разам з гэтым узнікае пытанне, ці становіцца гэтыя сустрэчы пляцоўкай для рашэнняў, ці ўжо хутчэй рэгулярным нейкім такім фарматам абмеркаванняў без выразнага палітычнага выніку. У гэтым жа кантэксце прагучалі розныя там ацэнкі ўнутры самой супольнасці, ад аптымізму да жорсткай крытыкі. Вось зараз мы трошачкі абмяркуем, але ад пачатку хачу сказаць, што гаспадар Павел, вы не былі на гэтым мерапрыемстве. Ці магу запытацца, чаму вы туды не пайшлі, ці вас не запрасілі, ці вам было нецікава? Усё, што на сённяшні дзень робіць офіс, кабінет, гэта фармальнасць, за якой не крыецца ніякай там рэальнай палітыкі ці ніякага рэальнага жадання змяніць нешта ўнутры дыяспары. Вось прайшло 4 канферэнцыі. Вы можаце сказаць хоць адзін вынік з памінулых канферэнцый, з тых дэкларацый? Вы былі на іх? Не, я не быў. Так вы не былі ні на адной з гэтых канферэнцый, якія былі? Я не быў ні на адной канферэнцыі, якія былі гэта арганізаваныя, бо рэсурсы, якія там затрачваюцца, яны абсалютна не маюць ніякога рэальнага пазітыўнага выхлапу, і тыя сродкі, якія ідуць, тым ліку еўрапейскія, выкідваюцца на вецер. То лепей замест гэтага правядзення канферэнцыі дапамагаць палітычных вязняў. Давайте, я не ведаю, хто-небудзь лічыў, колькі каштуе арганізацыя такой канферэнцыі, дзе не прынимаецца ніводнага рэальна важнага для беларусаў і беларускай дыяспары рашэння. То бок вы праігнаравалі нават першую канферэнцыю і зрабілі такі выснову такую яшчэ да гэтай канферэнцыі. Я бачу па выніках гэтых канферэнцый, якія адбываліся штогод пасля выбараў 2020 году. Я прыехаў на адну з такіх канферэнцый у 2021 годзе, дзе павінны былі б быць абмеркаваныя, гэта быў хіба ліпень 2021 году, дзе павінны былі абмеркавацца аналітычна ацаніцца прычыны таго, што здарылася фактычна за год. Чаму і пратэсты зліліся, чаму не адбылося нейкай кансалідацыі, чаму не стварылася структур адпаведных. Ведаеце, які сэнс гэтай канферэнцыі быў у 2021 годзе? Прадставіць грантадаўцам крутыя праекты, каб атрымаць пад гэта грошы. Не прааналізаваць тое, што адбываецца ў Беларусі, не прааналізаваць стратэгію, ці яна ўвогуле ёсць, не прапрацаваць гэтую стратэгію на наступныя гады, не прааналізаваць, што здарылася з беларускай рэвалюцыяй і чым гэта пагражае для Беларусі,
а прадставіць для грантадаўцаў праекты. Магчыма, гэтыя крутыя праекты будуць пасля працаваць на беларусаў Беларусі? 6 год паказалі, што нічога ні на кога, акрамя маленькай групы, працаваць не будзе. Замест таго, каб размаўляць пра сур'ёзныя рэчы, якія датычаць Беларусі, канферэнцыя пераўтварылася ў грантавую рэкламу. Я тады яшчэ быў разам, паехалі туды з Латушка, я наўпрост сказаў, у момант, калі паяўляюцца грантадаўцы, рэвалюцыя скончваецца. Яна скончылася ў 2021 годзе, бо асноўная мэта была не змяніць рэжым у Беларусі, не хаця б захамаваць працэс раскладання дэмакратычнай супольнасці, а проста паказацца грантадаўцам. І гэтыя ўсе канферэнцыі на сённяшні момант это просто марнотравства сродкаў. І тое, што, напрыклад, тое, што потым расцытавалі, гэта настолькі цынічна, тое, што сказаў Вячорка, што мы не ўмеем прадаваць. Што прадаваць? Франак. У нас офігенная дыяспора, але ныццё дэматывуе, мы не ўмеем прадаваць поспехі, сказаў Франк Вячорак. Якія поспехі? Вось за 6 год якія поспехі? Хоць адзін поспех ёсць? Што прадаваць? Тое, што ўкручваецца заходнікам, так, заходнікам навучыліся прадаваць нейкія эфектыўныя праекты, атрымоўваць пад іх грошы, але рэальна, што для беларускай дыяспоры змянілася за 6 год, які поспех быў дасягнуты, які можна было б сказаць, што дыяспора скансалідаваная, што дыяспора ведае, што рабіць, хаця б збольшага актыўная та частка дыаспоры, што ёсць нейкая супольная, нейкая стратэгія хаця б на бліжэйшыя гады. Гэтага нічога няма. Ні структур, якія б эфектыўна супрацьдзейнічалі і прапагандзе, і ўплывам тое, што было, і Байпол Ціхановская прызнала, што план перамога гэта была памылка. Усё, на што ўкладаліся велізарныя рэсурсы, апынулася вялікай памылкай, неэфектыўнасцю, якая падставіла сотні, калі не тысячы людзей у Беларусь. І гэта трэба прадаваць як поспех? Я думаю, што з такімі падыходамі, якія ёсць у галавах тых, хто аточвае Ціхановскую, там нават блізка казаць пра перамены ў Беларусі і магчымасці гэтых перамен за некалькі год не мае сэнсу, бо там людзі скіраваныя на нейкі продаж з камерцыйнай свядомасцю. Гэта фактычна вось тое, што ён сказаў, адлюстроўвае спосаб мыслення: прадаваць, не перамагаць, не разрабіць структуры эфектыўна, а прадаваць. А каму прадаваць? Беларусы разумеюць, што нешта хворае адбылося ўжо ў дэмакратычных структурах. Застаецца толькі прадаваць гэта на захад, каб атрымоўваць усё новыя грошы. Вось гэты пачатак продажу, аукцыёну нейкіх праектаў, абсалютна дарэмных, абсалютна пустых. Тое, што рабіла апазіцыя вось гэтыя апошнія гады, пачало з 2021 году, калі беларусы яшчэ змагаліся ўнутры Беларусі, пачалі прыдумляць абсалютна непатрэбныя камерцыйныя праекты, каб атрымоўваць на гэта грошы. Самы просты прыклад. Хацеце камерцыйнага праекту? Это вось галасавалка ў 2021 годзе. Калі правялі галасаванне, ці можа Ціхановская кагосьці недзе на нейкіх там перамовах прадстаўляць, калі прагаласавалі там 700 000 чалавек. Это які патэнцыял? З яго можна было б запусціць рэальна палітычны масавы праект, рух. Што з ім сталася? Хто-небудзь памятае, што гэта за галасавалка? Это зліў вось гэтага пратэснага патэнцыялу, гэта зліў гатовасці людзей нешта рабіць. 700 000, гэта ж які моцны аб'ядноўчы рух, калі б можна было б запусціць нацыянальнае нейкае рушанне. Але не было зусім іншая мэта. На жаль, сапраўды, так некаторыя праекты з'яўляюцца, і пасля гісторыю іх ніхто не ведае. Так. Вось, але, Павел, яшчэ хацела трошачкі просто зачапіць на той же самой канферэнцыі. Франк Вячорка сцвярджаў, што сёння беларуская дыяспора стала прыкладам для іншых. Я разумею, што гучыць вельмі пафасна, так, але тым не менш ад украінцаў
якія пераехалі за мяжу, ад некаторых расіян, так, якія прадстаўляюць расійскую апазіцыю, так і там таксама выходзілі на маршы, якія на акцыі, якія былі ў Варшаве, напрыклад. Я вельмі часта чула вось гэты наратыў, што вы такія класныя, вы малайцы, вы ўсё разам робіце, і тут і адкрываеце, і разам і тусуецеся, і праекты ў вас новыя ёсць. Мы і нібыта разам, і нібыта не можам кансалідавацца. У чым праблема? Ну, паслухайце, што азначае класнае? Патусавацца, зрабіць нейкія там шоу-вечарынкі, ну, это не палітыка. Тое, што праводзяцца гэтыя канферэнцыі, там збіраецца, аплочваюцца гэтыя прыезды, пасля якога няма ніякага рэальнага дзеяння ці нейкага рашэння, якое ўплывае на жыццё дыаспары і на яе там актывізацыю ці мабілізацыю ў сённяшніх умовах, гэта ўжо немагчыма. Гэта не палітычнае дзеянне. Тое, што можа пускаць пыл у вочы, і гэта ўмее рабіць і Франак, і ўсё атачэнне Ціханаўскае, гэта ніяк не адбіваецца на павелічэнні сілы і магчымасці ціску і на тыя унутрыпалітычныя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі. Вячорка яшчэ ў 2020 годзе казаў, што ўжо перамаглі і ўжо хутка мы там вернемся ў Беларусь. Гэта неадэкватная ацэнка таго, у чым і дзе мы знаходзімся зараз. А калі неадэкватна ацэньваецца сітуацыя, у якой знаходзіцца апазіцыя, і кажацца пафасна, у нас усё добра. Калі ўсё добра, як кажуць амерыканцы, калі вы такія разумныя, чаму такія бедныя, калі ўсё добра, чаму мы не ў Менску? Вось у мяне таксама такое пытанне, у мяне яшчэ пытанне такое, а што рабіць, спадар Павел? Так не праводзяць такія мерапрыемствы, хіба ж ідэя не самая дрэнная, так, сабрацца ўсім і штосьці зрабіць нарэшце. У чым праблема? Чаму мы не можам дамовіцца? Праблема, якія ставяцца мэты. Якія ставяцца мэты такіх мерапрыемстваў. Калі мэта ставіцца сабрацца, пагаманіць, пафатаграфавацца і разысціся, ну, выніку ніколі ніякага не будзе. І ўсе гэтыя канферэнцыі скончваюцца адным і тым жа нулявым вынікам, якія можна зрабіць рэчы на сённяшні момант. Вот, прапануйце, калі ласка. Шчыра кажучы, час, каб можна было нешта рэальна прапанаваць для дыаспары, прайшоў. Людзі ўжо не вераць ні тыя, хто знаходзіцца за мяжой, ні тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, што нешта рэальна можна прапанаваць ці зрабіць. Але маем, што маем, давайце ўсё роўна падумаем, што рабіць. Як нам лічыцца, калі мы хворыя? Ну, ведаеце, калі хвароба запушчана, то трэба чакаць толькі патолагоанатама. На сённяшні момант сапраўды хвароба, ну, беларускай дыаспары яна запушчана, і паставіць трэба дыягназ. А каб паставіць, ну, дыягназ проста. Умоўна тая верхушка тытульнай апазіцыі, якая ўжо функцыянуе 6 год, яна неэфектыўна. Калі не з'явіцца новых людзей, калі не з'явіцца новых думак у тым атачэнні, мы будзем ісці ў тым жа самым накірунку. То бок трэба выдаліць тых людзей, якія рэалізоўвалі на працягу гэтых 6 год неэфектыўную ідэалогію, неэфектыўную стратэгію. Калі няма кім іх замяніць, ну, тады ўзнікае пытанне, да якога мы ўзроўню дайшлі, што ў нас няма людзей новых, актыўных, эфектыўных, калі патрэбных для замены атачэння Ціханаўскай. Тады, значыцца, праблемы вялікія ў нашай дыаспары, у якой няма рэальна актыўных, эфектыўных людзей. І я яшчэ раз падкрэслю. Пакуль у атачэнні Ціханаўскай будзе Красуліна, Вячорка, Дабравольскі, Лебедзька, ўсё застанецца на ўзроўні імітацыі. Спадар Павел, а давайте яшчэ трошки паразважаем, вось прыйшло ў галаву пытанне. А давайте уявім, што няма апазіцыі сёння ў Еўрасаюзе. Вось, то бок, уся сітуацыя ёсць, і нават хай апазіцыя ёсць, проста яна замаўчала, проста ніхто зусім нічога не робіць, не праводзіць ні сустрэчы, нічога. То бок, застаюцца беларусы унутры краіны з тымі рэпрэсіямі, якія існуюць, працягваюцца, і тая сітуацыя, якую мы маем на сёння. Што далей? Зменіцца? Што далей? Нічого, ўсё будзе ісці так, як ідзе. Ці ёсць на сённяшні момант апазіцыя, ці яе не будзе, ну, у такім фармаце, у якім яна існуе, з такімі праблемамі, выклікамі, крызісамі і сутыкненнямі,
альбо яе не будзе, еўразвяз і так будзе выпрацоўваць сваю палітыку, свае падыходы ў дачыненні да Беларусі, Злучаныя Штаты будуць выпрацоўваць сваю палітыку ў дачыненні да Беларусі. І на сённяшні дзень нават не апазіцыя акрэслівае, якія будуць падыходы, а тое, што адбываецца ва ўкраіне. Яшчэ раз падкрэслю, што ў 2021 годзе ўжо гучалі прапановы, ініцыятывы пра тое, што трэба аднаўляць дыялог з Лукашенко, бо пратэсты пайшлі на спад, трэба нейкім чынам камунікаваць. Гэты працэс спыніла пасадка самалёта Ryanair. Тады стала ясна, што Лукашенко праводзіць неадэкватную палітыку і што з ім няма пра што размаўляць. Тады ўпершыню былі ўведзены даволі шырокія маштабныя санкцыі, была уведзены санкцыі супраць Белаві. Калі б не пачалася вайна, дыялог ужо б даўно б вёўся паміж Захадам і Лукашенко, як гэта было і ў 2011 годзе, як гэта было пасля 2006 года. Вайна і суагрэсія Беларусі, канешне, гэтыя магчымасці спынілі. Таму такая апазіцыя, неважна, якая яна будзе, эфектыўная, неэфектыўная для еўразвязу, дастатковая. Яна не верыць у тое, што апазіцыя, я ўпэўнены ў тым, і размаўляў шмат з якімі палітыкамі, ўжо ніхто не ўверыць у тое, што апазіцыя нешта можа змяніць у Беларусі. Окей, але дыялогу і размовы пра тое, выбачаюся, пра тое, што беларусы гэта не Лукашенко, не трэба ўсё, ўжо такіх размоваў не будзе, і Беларусь будзе ўспрымацца выключна як саюзнік Расіі. Ездзіць Ціханаўская па заходніх там самітах і гэтак далей, увесь час кажа, што беларусы гэта не расейцы, але чаму тады сітуацыя беларусаў горшая, чым сітуацыя расейцаў? Чаму беларусы не могуць уехаць у Літву на сваіх машынах? Чаму дыскрымінацыя беларусаў у банках еўрапейскіх і польскіх? Таму што Еўрасаюз лічыць, што санкцыі гэта працуе як інструмент. Санкцыі працуюць у дачыненні да каго? Лукашенко ездзіць, прыязджае ў Польшу, бізнес тут адкрывае і хоча адкрыць рахунак у банку і зрабіць перавод. Ці беларусы, якія пацярпелі ад санкцыяў? Мне шкада звычайных людзей, але шмат людзей, калі я кажу, што шкада, мне кажуць, што калі вы адчулі, што вось ён уже ідзе на саступкі, ён пачынае кагосьці там выпускаць, на нейкія дыялогі ідзе, то трэба дабіваць гэтымі санкцыямі, а не паслабляць. Дабівайце. Беларусь такімі, Лукашенко такімі санкцыямі не даб'ецца, бо санкцыі удараюць супраць беларусаў, якія выехалі, страцілі ўсё ў Беларусі, якія хацяць нейкім чынам уладкавацца. Каго вы дабіваеце? Лукашенко, які мае неабмежаваныя рэсурсы, спакойна сабе лётае там у Кітай ці у Саудаўскую Аравію, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Аман, ці беларусы, якім трэба рахунак адкрыць, каб нешта кудысьці заробак атрымоўваць, пералічваць, а ім не адкрываюць, бо ў іх пашпарт беларускі. Так дзе гэта эфектыўнасць палітыкі? Студэнты не могуць прыехаць на вучобу, бо ім візаў не даюць, бо Беларусь пад санкцыямі. Так супраць каго санкцыя, не разумею. Альбо супраць калектыўнага Лукашенка у постаці ўсіх беларусаў, тады мы з вами таксама Лукашэнкі давайте супраць нас санкцыі ўводзіць. Давайте пазбавім усіх беларусаў абароны, бо яны вінаватыя за тое, што Лукашенко быў можа, вось якраз у гэтым і сэнс беларускай апазіцыі у тым, што яна ўвесь час нагадвае, што не ўсе беларусы гэта не Лукашенко. Як яна нагадвае, калі ніякага ўплыву на санкцыйную палітыку ні Ціханаўская, ні кабінет не мае. Яны ездзяць, нагадваюць, пра што нагадваюць. Калі вы не можаце ўплываць на рашэнне, сэнс вашага існавання, ён нулевы. І сэнс гэтых паездак нулевы. Выснова, я правильно разумею, што тады, калі ёсць такія сустрэчы, так ёсць сэнс, як мінімум, нагадваць, што людзі ў Беларусі церпяць праз гэтыя санкцыі. Няхай Ціханаўская хаця б раз на публічным выступе збярэ усе кейсы вынікаў гэтых санкцыяў у дачыненні да беларусаў, з якімі праблемамі сутыкаюцца беларусы, і агучыць гэты спіс. Няхай Латушка гэты спіс публічна агучыць, не скажа, што мы там агучылі гэтыя праблемы. Няхай гэта будзе агучана публічна. Яны ўсе маюць доступ да сродкаў масавай інфармацыі, там замежных, усе там фоткаюцца, пафасныя артыкулы, на інтэрв'ю даюць. Няхай яны набяруцца смеласці, калі яны адстойваюць інтарэсы беларусаў, выкажуць усе гэтыя прэтэнзіі, што беларусы гэта не Лукашенко, што беларусы гэта сапраўдныя беларусы, якія хочуць жыць у Беларусі. Няхай яны набяруцца смеласці, калі яны адстойваюць інтарэсы беларусаў, выкажуць усе гэтыя прэтэнзіі, што беларусы
беларусы не могуць уехаць у Літву на сваіх машынах, што там літоўцы прымаюць абмежаванні, што калі вы там з ВНЖ выедзеце ў Беларусь больш за 2 разы на год, мы пазбавім вас ВНЖ. Гэта дыскрымінацыя. Агучце, яна сидзела ў Літве, ніводнага гэтага пытання не агучыла. Няхай яна, калі яна прадстаўляе інтарэсы беларусаў, агучыць гэтыя ўсе праблемы, з якімі сутыкаюцца студэнты, простыя грамадзяне, якія вымушаны па 1,5 гады чакаць нават проста атрымання дакументаў. Ніколі яна гэтага не агучыць. Ніколі. Сябры, вы хацелі прапановы ад Паўла Усава? Вось вам прапановы. Гаспадар Павел, у нас засталося літаральна 3 хвіліны, вельмі коротка. На фоне агульнай дыскусіі пра эфектыўнасць дэмакратычных структур набліжаюцца новыя выбары ў каардынацыйную раду, але вакол іх ужо з'яўляецца скепсіс нават сярод людзей, якія раней удзельнічалі ў галасаванні. Напрыклад, журналіст Радыё Свабоды, які, дарэчы, таксама сёння будзе ў нас у эфірах і літаральна вось праз некалькі хвілінаў, Зміцер Гурневіч, які ў 2024 годзе галасаваў, цяпер піша, што не бачыць дастатковых пастаў рабіць гэта зноў, хаця сярод кандыдатаў шмат вельмі годных людзей. Застаюцца ключавое пытанне, так, куды накіроўваецца іх энергія і які рэальны, де гэта інструкцыя, так і інстанцыя, скажем. Як вы ацэньваеце гэты новы цыкл выбараў у каардынацыйную раду? Гэта спроба абнаўлення ці ўжо паўтарэнне вядомай мадэлі без нейкіх там зрухаў? Не выбары гэта. Давайте не будзем называць тое, чаго няма выбарамі, як і выбарамі на тое, што там адбываецца ў Беларусі. Не можа гэта быць выбарамі і не можа гэта быць прадстаўніцтвам інтарэсаў беларусаў, бо каб прадстаўляць інтарэсы, трэба мець магчымасці нешта ўплываць на рашэнні, мець рэсурсы, якія б маглі дапамагчы аўтарытэту тым ліку, каб уплываць на рэалізацыю той ці іншай палітыкі ў дачыненні да Беларусі ці ў дачыненні да беларусаў. Калі такіх рэсурсаў няма і магчымасцяў няма, а ўсё пераўтворюецца ў тым, хто будзе сядзець там, быць спікерам і сядзець у гэтых камісіяў, і потым хто будзе ездзіць на ўсе розныя гэтыя канферэнцыі. Гэта горш, чым імітацыя. Гэта падман людзей. Калі так званыя кандыдаты выходзяць у СМІ і кажуць, мы будзем прадстаўляць інтарэсы ўсіх беларусаў. Прабачце, як вы будзеце іх прадстаўляць? Пару разоў з'ездзіце на канферэнцыі, пажывеце ў гатэлях за чужыя кошты, якія вы там інтарэсы прадставілі. Зараз барацьба ідзе толькі за магчымасць паездак, а не за магчымасці вырашэння нейкіх сур'ёзных ключавых пытанняў. Ні рады гэтыя так званыя папярэдніх скліканняў, ні апошняя гэтая рада не вырашыла ніводнага жыццё важнага пытання, звязанае з беларусам. Ні добраахвотнікаў, іх утрымання нейкіх там пенсіяў, сацыяльных даплат і гэтак далей. Так пра што мы кажам? Пра якія выбары? Пра якія там, пра якое дэмакратычнае прадстаўніцтва? Дзе? Калі вы сапраўды жадаеце пабудаваць нейкі эфектыўны орган, то стварыце, давайте створым агульнае прадстаўніцтва апазіцыі у канкрэтнай радзе, без нейкіх там выбараў. Агульнае сустрэнемся, прадыскутуем агульную канферэнцыю, на якой змогуць выказацца ўсе прадстаўнікі палітычных арганізацый. На фоне гэтага нешта пабудаваць. Калі на сённяшні момант мы, як дэмакратычная апазіцыя розных поглядаў, не ў стане разам сабрацца і выпрацаваць нейкую агульную парадыгму і агульны падыход, не пад Ціхановскую, нават не пад Пазняка ці не пад Саннікава, а пад беларусаў, агульную платформу. Бо асноўная праблема, чаму людзі не жадаюць розныя арганізацыі удзельнічаць у так званых канферэнцыях. Вось я не разумею, так вось вы кажаце з аднаго боку... Бо яны пад Ціхановскую. Гэта ўсё ствараецца пад Ціхановскую, каб забяспечыць яе лідарства. Усе медыа кажуць, беларуская лідарка, прэзідэнт-элект. Гэта ж усё імітацыя, якая не мае ніякай сур'ёзнай палітычнай вагі. У чым праблема сабрацца на такой же самай канферэнцыі, прапанаваць, вось у вас ёсць канкрэтная прапанова, і абмеркаваць усім разам, калі ўсе сабраліся. Бо калі гэтыя канферэнцыі збіраюцца зусім пад іншыя метады, нешта абмяркоўваць і нешта прапаноўваць, гэта ўсё выйдзе, як і ў 2021 годзе. Я прапанаваў канкрэтна Дабравольскаму, давайте пасядзім і абмяркуем, прааналізуем
сітуацыю, якая склалася ў Беларусі з беларускімі палітычнымі структурамі за мяжой. Бо інакш гэта скончыцца вельмі кепска для беларусаў. Ён ухмыльнуўся, гэта не нашая справа. Ясна, дзякую вам вялікі. Спадар Павел Усаў, сябра ініцыятывы «Вольная Беларусь», руху «Вольная Беларусь», доктар палітычных навук сёння быў у нас у эфіры, а для вас працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі.